У кінотэатры «Піянер» узнагародзілі пераможцаў лістападзіка. Спецыяльнымі прызамі былі адзначаны беларускія рэжысёры. Ігор Волчак атрымаў прыз журы за анімацыйную стужку «Прэлюдыя і фуга». А Алена Петкевіч была ўзнагароджана дыпломам за акварэльную душу паэта ў мультфільме «Я тайну ў глыбіні душы хаваю», прысвечаную Максиму Богдановичу. Я маленькая Гродно жила, да, и как бы училась рядом с тем домиком, где жил Богданович. То есть это все пережито вот здесь, это пережито как бы и я буду счастлива, если фильм даст нашим детям вот это невероятное ощущение счастья, поэзии. Залаты лістападзік дастаўся чэшскаму фільму «Нават мышы трапляюць у рай», а больш за ўсё ўзнагарод стваральнікі стужкі «Новенькі» увязуць у Расію, дзе хутка прымуць удзел у чарговым фестывалі «Прамяністы анёл». Менавіта ў іх прызы за лепшы фільм, глядацкіх сімпатый, лепшую дзіцячую, лепшую дарослую ролю ў дзіцячым фільме. Это не назидательный, не менторский тон, а это тон искусства, тон творчества нашего, тон кино. Это очень важно для нас, то, что мы это делаем, во-первых, а во-вторых, что наши замыслы все-таки в сердцах людей, наших зрителей включаются в такой замечательный отклик, понимаете? Значит, у нас получилась своеобразная химия, понимаете, между нами и нашим зрителям. Аднак журы конкурсу не толькі раздалі ўзнагароды, але і падзяліліся творчым вопытам. Так, дырэктар кінастудыі «Грузія фільм» Хатуна Хундадзе правяла майстар-клас для юных гледачоў у музеі гісторыі беларускага кіно. А некаторыя сябры прафесійнага журы запрасілі беларускіх рэжысёраў на міжнародныя конкурсы ў сваіх краінах і прапанавалі ідэі для далейшага супрацоўніцтва з лістападзікам. Я уже говорила, «Киномалышок» конкурс на фестивале. Так вот, я предлагаю листопадику дружить с нашим киномалышком и обмениваться какими-то впечатлениями, фильмами, даже в жюри, чтобы в состав жюри кто-то из деток из Белоруссии приехал к нам, потому что у нас детское жюри. Такім чынам, па завяршэнні фестывалю для дзіцячай і юнацкай аўдыторыі «Лістападзік» маленькія аматары кіно змаглі не толькі яшчэ раз паглядзець фільм «Трыумфатар» новенькі, але і назапасіць цікавыя веды пра кінематограф.